Вечар, сябры, і віншую вас са святам, сусветным днём дабрыні. Спадзяюся, вы шмат добрых спраў паспелі зрабіць. Я дык з самай раніцы па спецыяльным спісе раблю. Але шмат яшчэ засталося на вечар. Так што, калі ёсць жаданне, далучайцеся. Можаце паўтараць за мной. Што я буду рабіць, тое і вы. О, здаецца, наша Янка ідзе. Хаваюся. Ля-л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 я. Ха! Прывітанне ўсім! А я што, першая ў калыханцы сёння з'явілася? Сюрпрыз! Як ты мяне напалохаў, Цёмачка! Ой, прывітанне, Яна! Прывітанне, а ты з чаго смяешся? Ні з чаго. Проста я вырашыў падараваць табе, сяброўка, сваю усмешку. А яшчэ вось гэты цудоўны букецік кветак. А з чаго б гэта, а? Ты нешта дрэннае зрабіў і вырашыў у мяне прабачэння папрасіць? Ды не, нічога дрэннага я не рабіў. Ад шчырага сэрца падарунак табе дарую. Ну, калі так, дык дзякуй, мне вельмі прыемна. А ты што мне падорыш, каб мне таксама прыемна было? Я? Ну так, сёння ж сусветны дзень добрых спраў. Вось я табе усмешку і кветкі падараваў, значыць, добрую справу зрабіў. А ты? А я тады табе падару Новы мячык, ну твой вось жоўценькі. Жоўценькі. Што, шкада? Не шкада, проста я сама з ім яшчэ не нагулялася. Значыць, шкада. Эх. А можа, мы зараз разам з ім пагуляем? Напрыклад, у выбівалы. Ну, давай. Ага, я яго хуценька прынясу. А пакуль Янка бегае за мячыкам, мне б яшчэ якую добрую справу прыдумаць. Добры вечар, сябры. Ой, ложитеся! Ой, гэта вы, феечка. Да, добры вечар. Вы сёння такая прыгожая, нейкая асабістая. Ой, дзякуй, дзякуй, Цёмачка. Янка, гавары феі кампліменты. Гэта таксама добрай справай лічыцца. Феечка, і сукенка у вас сёння вельмі прыгожая, і прычоска. Здаецца, ўсё, як заўсёды. І мы вас, феечка, так моцна любім. Вы уявіць не можаце, як моцна. Дзякуй, мае даражэнькія, я вас таксама вельмі люблю. Але вы сёння нейкія дзіўныя. А проста дзень сённяшні асабісты. І ў чым жа яго асабістасць? Феечка, сёння сусветны дзень дабрыні. А гэта значыць, трэба рабіць добрыя справы і падарункі дарыць, і усмешкі. І кампліменты гаварыць адзін аднаму. Вось яно што. А вось я, глядзіце, колькі добрых спраў за сёння зрабіў. Цікава, цікава. Значыць так, бабульку на другі бок дарогі перавёў, гэта раз. Потым накарміў маленькае качаня на вуліцы, гэта два. Яшчэ ў трамваі место дзядуль саступіў, гэта тры. А яшчэ мне вось які букецік кветак Цёма падараваў. Ой, вельмі прыгожы, малайчына, Цёмачка. Вось думаю, а якую б яшчэ добрую справу зрабіць? А давайце патэлефануем і дзядулі Дабрадзею, і Палінцы, і Бусліку, адным словам, усім нашым, і скажам, якія яны цудоўныя, і як мы іх любім. Ім будзе вельмі прыемна гэта чуць. Асабіста ў такі дзень. З каго пачнем? А можна з дзядулі Дабрадзея? Ага. Ой. Дзядуля Дабрадзей сам нам тэлефануе. Ого! Алло, дзядуля Дабрадзей? А мы самі хацелі з вамі звязацца. Што? Вы нам торцік спяклі і ў халадзільніку пакінулі? Дзякуй, дзякуй, даражэнькі. Як здорава! Нам вельмі прыемна. А можна мне з дзядулем пагутарыць? Хвіліначку, дзядулечка, тут Яначка нешта хоча сказаць. Алло, дзядуля Дабрадзей, прывітанне! Я хачу вам сказаць. Не я, а мы. Дакладней, не я, а мы хочам вам сказаць: вы самы добры дзядулечка з усіх дзядуль. Здароўя яму пажадай. А здароўя вам! І заставайцеся заўсёды такім прыгожым. І мы вас вельмі любім. Гэта Цёма дадаў. Што? Вы нас таксама любіце? Ой, дзякуй. Зараз пойдзем вашым торцікам частавацца. Усё, да пабачэння. Так, я за торцікам, а вы астатнім нашым патэлефануйце. І мультфільм пачынайце з дзеткамі глядзець. Усё. Добра. А які мульцік на сёння запланаваны? А вось які. Так, усё, усім патэлефанавалі і з днём дабрыні павіншавалі. Нестар з Буслікам расказалі, што сёння кармушку для птушак зрабілі. А Палінка з сяброўкамі хадзіла ў крамы за пакупкамі для сталых людзей. Малайцы якія! А я вось думаю, што добрыя справы трэба рабіць не толькі ў дзень дабрыні, але і кожны дзень. А мы так і робім. І нашы гледачы таксама, праўда, сябры? Цудоўна! Але тое, што ёсць такі дзень, які нам нагадвае пра гэта, таксама добра. Ну а зараз будзем да адпачынку рыхтавацца. Будзем. Зубкі чысцім, тварыкі і лапкі мыем. Бацькоў цалуем і гаворым, як моцна мы іх любім. І ў ложачкі бяжым. Добрай ночы, сябры, і самых добрых казачных сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе патухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.